ранку! Салют усім! Та-дам! Привітання усім! А де ваші ковпачки? Привітання. Тільки що за ковпачки? Может, ты хотела про кепку типа намку от Соника запытаться? Нічого я не хотіла. Я питаюся, де ваші ковпачки гномів? Ми гноми? Кася, ти вирішила погуляти у Білосніжку і гномов? Цур, я Білосніжка. У Білосніжку ми погуляємо потім. А зараз давайте репетировать. Ты говоришь сегодня одними загадками. Что за репетицию ты запланувала? Могли і здогадатися. Але так і бить, усьо сама вам розкажу. Кася, ми вельми уважливо тебе слухаємо. Мне дослали сценарий, и у меня там головная роль. Ух ти! А чому сценарій дослали тобі? І ці есть їм ролі для мене і Вари. Допытливому Лесику на базар нос одорвали. Лесик недопытливый, а просто цікавий. Кася, открий секрет. Що за сценарій і що за роля? Добро. Усё вам расскажу. Некоторый час тому я попросила у наших глядачів придумать комикс про мене. І ніхто відгукнувся і дослав сценарій? Не нехто, а наша постоянная глядачка Нина Иванова со Сморгони. Вось, глядите. Так. Я тут і себе бачу. Куди ж, Кася, без нашого Лесика? Коротко расскажу с места. Я гуляла летним спекотным вечером и зустріла Лесика за незвичайним занятком. І чим же займався Лесик? Я продавав мороженое. Я купила себе клубничное мороженое и пошла додому. А перед сном у ложка почитала любимую книжку «Фантастичные истории» и лягла отпочивать. І тобі приснився дивосний сон. 3 дівчинки-гномики у різнокольорових шапочках танцювали і усміхалися. Я прочнулася у добром настрое, зробила ранішню зарядку и отправилась на доброранок. Цудовний сюжет. Але гэта яшчэ не ўсё, правда, Кася? Так и есть. Автор написал протяг. Расскажи, які. Я прийшла на доброранок, а там мяне чакаў сюрприз. Цікаво, які. Лесик подарил мне мою любимую кветку – ружу. Што? Касі ружу? Гэта яшчэ за што? Яна ў галоўных ролях здымаецца, мне заўсёды заўвагі робіць, а я ёй ружу. Лесик, прабачылі, так аўтар Ніночка Іванова напісала. Яна вельмі жадае, каб гісторыя пра Касю і Лесіка была цікавай і добрай. А ўсе спрэчкі мы пакінулі па-за кадрам, зразумеў? Тады я яшчэ падумаю, ці буду здымацца ў такім фільме. Ты думай, Лесик, думай, а мы пакуль мультфільм паглядзім. О, вы вырашылі мяне падтрымаць у кіно здымацца? Менавіта так. Хто яшчэ з роляй Лесіка лепш за мяне справіцца? Наладзім вялікі кастынг і выберем. Я трошки поздымаюся і яшчэ буду у вас рэжысёрам. Ой, і правда, рэжысёра мы не выбралі. Я буду гучна крычаць: камера, мотор, здымаем! А я буду шчэўкаць хлапушкай. А навошта шчоўкаць? Яшчэ хто-небудзь спужаецца. Я пужацца не збіраюся. А ўсе ведаюць, навошта на здымках такая хлапушка? Трэба расказаць нашим гледачам. Можа, яны будуць карыстацца такой, калі сваё кіно пачнуць здымаць. Кінахлапушкай карыстаецца з часоў нямога кіно. На ёй пішуць назву фільма, сцэну і нумар дубля. І для чаго? А для таго, каб з мноства планаў выбраць лепшы і не згубіцца. Адным словам, такая хлапушка аблягчае працу рэжысёру. А навошта тады столькі дубляў? Няўжо нельга з першага раза ўсё без павылак паўтарыць? Можна, вядома. Але кожная сцэна ў кіно здымаецца з розных бакоў, каб атрымалася больш прыгожа. Ды і здымаюць героя па-рознаму. То здалёк, то вельмі блізка. Так, што, здаецца, мы можам да яго дакрануцца. А, кадры мяняюцца, і так глядзець цікавей. Гледачы быццам самі знаходзяцца побач і ўсё да самых дробязяў могуць разгледзець. А самыя ўважлівыя нашы гледачы могуць заўважыць гэта і ў добраранку.
Так що приглядайтеся уважливо. Зараз у нас мультфільм. А одразу після його ви откажете мені, якого кольору бантик на вушку у нашій касі. Сябри, хто з вас самий назиральний? З яким бантиком на вушку сьогодні наша касечка? Та-дам! І гэта правильный отказ. Глядите на мой бантик. А цяпер наші уважливі глядачі, адкажыце, калі ласка, якого кольору був ковпачок у Вари на початку програми? Успоминайте, успоминайте. Малайцы! Атрымліваецца, што гледачы Добраранка самыя уважлівыя дзеці Беларусі. Чаму гэта ў Беларусі? Ва ўсім свеце. А вы ведаеце, што назіральнасць можна трэніраваць? Люсік, раскажы як. Ёсць много спосабаў. Самы просты – кожны дзень вучыць невялікі вершык. 4 радкі дастаткова. Напрыклад, такі. Берагам ішоў Цімошык, нёс лазовы цяжкі кошык. Варушыўся дужа кошык, там сядзела много кошак. О, гэта сапраўдная скарагаворка атрымліваецца. Лесик, от скороговорки таксама можна запамінаць. А чаму не? Галоўнае рабіць гэта кожны дзень. Трэніроўка як у спартсменаў. Так, з вершыкамі зразумела. А як яшчэ можна трэніраваць назіральнасць і памяць? Пагуляць у што знікла. О, такую гульню на увагу любяць усе гледачы Добраранка. Спачатку трэба на іх уважліва паглядзець і пастарацца запомніць, якія цацкі сядзелі на стале. А потым я прапаную вам заплюшчыць вочкі, а сама перамяшаю цацкі і адну схаваю. Цяпер мы расплюшчваем вочки і спрабуем адгадаць, якая цацка знікла. Сябры, вы былі уважлівымі? Запомнілі, што з цацак знікла? Малайцы! Правильно! Вось хто у нас знік. Пачынаць можна з невялікай колькасці цацак, а потым можна яе і павялічыць. І цікавая гульня, і цудоўная трэніроўка для памяці. А яшчэ вельмі добра развівае памяць разгадванне крыжаванак. Прапануем усім запрасіць сваю сям'ю разам паразгадваць крыжаванкі. А потым можна наладзіць конкурс на лепшую памяць. Ага. А яшчэ можна мульцік праглядзець, а потым вельмі падрабязна яго пераказаць. Паспрабуйце! А давайте яшчэ наладзім якую-небудзь гульню для самых уважлівых і назіральных. Добрая ідэя, але пагуляем потым. А зараз на гадзіннік паглядзіце. Надышоў час дамаўляцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца зусім хутка. Як заўсёды зранку. У нашым Добраранку! Не праспіце.